коце, браце. Гэтыя словы відавочна назоўнікі, але формай яны не супадаюць з ніводным з 6 школьных склонаў. Пра забаронены клічны склон, які яднае беларускую мову з грэцкай і лацінскай. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўных слухачоў. Кожны памятае школьныя склоны: назоўны, родны, давальны, вінавальны, творны, месны. Іх 6, як і ў расейскай мове. Але што вось гэта? Спадару Адаме, мой галубочку, або гуслям, княжа, не пішуць законаў. Спадару, Адаме, галубочку, княжа. Відавочна назоўнікі, але ў форме, якая не супадае ні з якім школьным склонам. У класычнай беларускай школьнай і навуковай традыцыі Тарашкевіч, Лёсік, Ян Станкевіч і іншыя 7 склонаў. Клічны – неад'емны складнік граматыкі класычных моваў. Гай Юліюс Цэзар быў уражаны, пабачыўшы, што сярод ягоных забойцаў шчыруе і брут. У назоўным склоне па-лацінску брутус, блізкі сябра. Паводле легенды Цэзар выбраў момант паміж штылетавымі ударамі і выгукнуў: «Эт ту, бруте!» На беларускую перакладаем таксама з клічным склонам. «І ты, бруце!» Вельмі падобна, бо абедзве мовы маюць супольныя старажытныя індаеўрапейскія карані. У нашай літаратуры 19 стагоддзя клічны склон зусім натуральны. Прыклад – знакаміты верш «Заіграй, заіграй, хлопча, малы», падпісаны Паўлюком Багрымам, у назве якога клічны склон – хлопча. Больше не подрос, ты от батьковых колес. Беларускі правапіс Язэпа Лёсіка заклаў асновы чуцця літаратурнай мовы для цэлага пакалення. Цытуем выданне 1929 году, між іншым 50 000 асобнікаў. Канчатак «у» маюць а. Іменнікі з асновай на «к», братку, галубочку, лябедзіку. б. Іменнікі з асноваю на зацвярдзелыя гукі – мужу, вужу, гаспадару. Канчатак «ю» маюць іменнікі з мяккай асновай – коню, прыяцелю, краю, гаю. Другое. А. Канчатак «е» маюць усе іншыя іменнікі з цвёрдаю асновай – Іване, голубе, Паўле, суседзе. Б. Але некаторыя іменнікі заместа «е» маюць канчатак «у» – сын, сыну, дзед, дзеду. В. Калі аснова канчаецца на «г», «к», «х», «ц», то гэтыя гукі змяняюцца на «ж», «ш», «ч». Чалавек, чалавеча, воўк, воўча, айцец, ойча. У расейскай мове стары клічны склон знік яшчэ ў 16 стагоддзі, застаўшыся толькі ў царкоўна-славянскіх формулах і рэдкіх застылых выразах: «Господі», «Боже», «Отче». Да канца 19 стагоддзя звательны падзеж апісваўся, але потым знік з граматык. Зрэшты, патрэба мець адмысловую форму для звароту ў расейскай мове засталася, і там з'явіліся вось такія новыя клічныя формы: Вань, Лен, Петь, Зінк, Мам і нават бабушк. А у тебя подруг Зин, все вяжут шапочки для зим, от ихних скучных образин дурею Зин. Форма «зін» і падобныя, магчыма, ўтварыліся дзякуючы пашыранаму ў расейскай мове скарачэнню галосных. У беларускай літаратурнай мове ім не месца. Пасля трагічных для беларускага мовазнаўства падзеяў пачатку 30-х гадоў і моўнай рэформы 1933 у БССР клічны склон паступова маргіналізуюць. Прыезджы навуковец Цімафей Ламцёў у прадмове да акадэмічнай беларускай граматыкі 1936 разгромна піша: Граматыкі Лёсіка і Богдановича не маюць нічога агульнага з навуковымі мэтамі і з'яўляюцца нацдэмаўскімі, контррэвалюцыйнымі. Такім чынам, наша граматыка з'яўляецца першай спробай і праграмай далейшага даследавання беларускай літаратурнай мовы. Склонаў тут ужо 6. Каротка апісваецца толькі так званая клічная форма. З таго моманту клічнага склону ў школьных падручніках беларускай ССР не было, няма і дагэтуль.
Але даследаванні пацвярджаюць, клічны склон у гаворках жывы. Скажам, акрамя формы коню, ёсць яшчэ даверлівая песенная форма звароту да каня. Сваю любімую песню спявае Владзімір Караткевіч. Ой, Косю, мой Косю, чому ж ти не весел? Чому ж ти, мой Косю, головушку звесил? У назоўнікаў жаночага роду асобны клічны склон збярогся там, дзе няма поўнага акання – мамо, валё, дочко. Гэта паўднёва-заходняя Беларусь. У тых гаворках звернуцца і да мужчыны – старшыно, зяцюхно, а таксама тату, дзядзьку, бацьку. Ужываў такія формы ўсходні паляшук Іван Меляш. Яна хацела, мусіць, паглядзецца ў ваду, але з хаты раптам пачуўся нездаволены крык. «Ганно! Дзе ты, нячыстая сіла? Я зараз, нясу ўжо!» Што рабіць у афіцыйным лісце, калі звароты нанізваюцца адзін на адзін? Ці ставім у клічным склоне толькі першы назоўнік, ці ўсе? Спадару дацэнт ці спадару дацэнця? Вось жа абодва варыянты прымальныя. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.